Вітаю, шановне спадарства, вы на канале Астралогія, гісторыя рок-н-ролу, з вами Наталья Сліж. І сёння я хочу пачаць цыкл, які прысвечаны астралогіі ў 20 стагоддзі і выбітных асобам, якія спрабавалі зрабіць розныя даследаванні ў галіне астралогіі. І хацелось бы мне пачаць гэта з французскага даследчага Мішель Гаклен. Ён жыў у Францыі, нарадзіўся ў 1928 годзе і скончыў жыццё самагубствам у 91 годзе. Тым не менш, ён быў вельмі і вельмі цікавай асобай. Атрымаў адукацыю ў Сарбоне, зрабіў навуковую ступень у галіне псіхалогіі. Першая жонка яго, Франсуаза, была таксама псіхолог, і з ёй ён разам праводзіў гэтае даследаванне. Ён, акрамя таго, быў вядомы як выдатны веласіпедіст, тэнісіст, у адзін час уваходзіў у лік 50 лепшых тэнісістаў Францыі. Пасля яго смерці усе яго дадзеныя, не ўсе, но многія зніклі, і па адной з версій гэта было якраз звязана з тым, што ён так гэта абумовіў у сваім тэстаменце. Што ўвогуле было з ім зроблена ім і яго жонкай вельмі цікавага і экстраардынарнага. У першую чаргу ён падышоў да вывучэння астралогіі з пункту гледжання статыстыкі. То, што да гэтага ніколі не рабілася. Прычым ахопліваў ён матэрыялы, і лічбы былі проста фантастычныя. Гэта статыстыка, напрыклад, была ім сабрана за перыяд 1794-1945 гады. Была скалекцыянавана 27 тысяч дат нараджэння. Францыя 12 тысяч, Італія 7, Германія і Бельгія па 3 тысячи, Нідерланды 2. Усё разам поўныя яго рэчы можна пабачыць у базе Гаклена і праверыць яго высновы. І можете пабачыць на экранах спасылкі. Ён быў аўтарам шматлікіх прац, у асноўным яны былі надрукаваны па-французску, пачалі выходзіць у 50-х гадоў. Пасля былі пераклады на англійскую мову, і былі пасля зроблены пераклад гэта яшчэ і на рускую мову. І ў сваіх працах ён закранаў вельмі шмат разнастайных пытанняў. У першую чаргу ён лічыў астралогію гэта навукай і падыходзіў да яе самым такім асноўным навуковым метадам, гэта статыстычным аналізам, пра які я вам распавяла. Прычым важны аспект, на які ён звярнуў увагу, гэта суадносіны астралагічных паказальнікаў з прафесіямі. І ён вывучаў комплексна гараскопы актораў, журналістаў, навукоўцаў, літаратараў, спартоўцаў. Асобна ён правёў даследаванне па нацыстах, каб зразумець, што гэта былі за людзі. І у сваіх статыстычных дадзеных ён звяртаў увагу на такія паказальнікі, гэта як знаходжанне планеты у кульмінацыі, або калі планета узыходзіць у гараскопе. На жаль, такі падыход ён не даваў цалкам інфармацыю, бо улічвалась толькі адна планета, якая знаходзіцца ў кульмінацыі. І ён, напрыклад, не улічваў, калі разглядаем мы працу як астролагі, то мы яшчэ звяртаем увагу на 6-й, 2-й дом, 10-й дом, як кіраўнікі гэтых дамоў паміж сабой карэлююцца. Гэта насамрэч больш складаная карціна, чым прадставіць прафесію толькі па адной планеце. І вось у сувязі з гэтым ён на такія рэчы звяртаў увагу, як эфект Марса. Гэта была дадзена статыстычная гіпотэза, паводле якой спартоўцы часцей за ўсё нараджаюцца ў момант усходу або кульмінацыі Марса.
Можна сказаць, гэта меркаванне дастаткова праўдзівае. Чаму? Таму што, напрыклад, калі падбіраць спартоўцаў, як яны себя будуць праяўляць, то, канешне, значную ролю адыгрывае Марс. Але пры гэтым важна, дзе ён знаходзіцца ў гараскопе, якімі ён кіруе дамамі, і не менш важна, у якім знаку, што Гаклен не абумоўліла. Таму што, напрыклад, рознай якасці будзе спартовец, у якога Марс, напрыклад, знаходзіцца ў скарпіёне, і, напрыклад, у авіне это па-рознаму будзе праяўляцца. Яшчэ іншая праява будзе гэта, калі будзе спартовец у знаку рак. Таму што, напрыклад, калі спартовец мае моцны знак, ён будзе больш актыўна праяўляцца. А вось калі ў слабай пазіцыі, яму будзе важна даказаць, што ён моцны, так рознае будзе праяўленне. Таксама ён вызначаў кульмінацыю планет і для іншых прафесій. Для навукоўцаў ён лічыў, што важнае значэнне мае Сатурн і праводзіў статыстычны аналіз для навукоўцаў і аналізаваў, дзе знаходзіцца Сатурн у выбітных даследчыкаў. Месяц мае значэнне для літаратараў. Таксама он праводзіў пэўны статыстычны аналіз. Больш падрабязна можна пачытаць у яго падыход у працах, прычым у сваім падыходзе ён не проста браў статыстычны аналіз і правадзіў, ён яшчэ звяртаўся да навуковых даследаванняў, якія праводзіліся ў пэўнай галіне, для таго, каб гэта больш зразумець. Яшчэ адзін цікавы момант, на які бы я хацела звярнуць увагу, гэта касмічная генетыка. У базу было ўзята 25 000 гараскопаў бацькоў і дзяцей. Прычым ён даказаў падабенства гараскопаў бацькоў і дзяцей у палажэннях планетаў. Ён лічыў, і гэта таксама пацверджваецца яго статыстыкай, што генетычны эфект даюць Месяц, Марс, Сатурн, Юпітер і Венера. Адносна сваёй практыкі я магу дакладна заўважыць, што калі я працавала з гараскопамі 3 пакаленняў, то падабенства ў гэтых гараскопах абсалютна бачна. І таксама бачна, калі ёсць пэўныя праблемныя моманты, яны пераходзяць з гараскопа ў гараскоп, пакуль хтосьці зроду не вырашае скончыць тое ці іншае пытанне. У астралогіі, на думку Гаклена, працуе і класічны закон генетыкі. Калі бацька і маці, дзіцяці з'яўляюцца носьбітамі аднаго і таго ж нейкага моцнага астралагічнага фактару, то ў дзіцяці гэты фактар падвойваецца. І яшчэ такой момант, што, здавалося б, працэс нараджэння дзіцяці пераважна залежыць ад гараскопа маці. Аднак у выніку даследаванняў высветлілася, што спадчыннасць гараскоп бацькі таксама гуляе пэўную ролю ў працэсе родаў і выяўляючыся праз, як ён у скосе называе, праз падстаўную асобу, якой называецца само дзіця, сам плод. Яшчэ цікавы момант – гэта назіранне аб родах і часе нараджэння дзяцей. І тут ён звярнуў увагу, што натуральна для жанчыны, калі роды пачынаюцца бліжэй да поўначы і дзеці нараджаюцца на досведку або ў першыя ранішнія гадзіны. І па статыстыке дамінавалі такія нараджэнні. І гэта статыстыка пачала мяняцца пасля таго, як медыцына стала больш умешвацца ў гэты працэс, што было больш зручна для ўрачэй. І дзеці, якія з'явіліся падчас стымуляцыі лекамі або падчас кесарева, у такіх дзяцей было значна менш спадчыннага фактара. Такім чынам ён адзначаў. І ён меркаваў, таксама яго жонка, што кіруючы радавымі працэсамі, лекары парушаюць планетарны
кантроль, планетарны рытм і ўмешваецца туды, куды ім не патрэбна. Часткова з гэтым можна пагадзіцца, аднак мы ведаем, што падчас нараджэння бываюць экстраардынарныя сітуацыі, калі неабходна ўмешальніцтва ўрачэй, і таму мы не можам адназначна іх прыняць гэтае меркаванне. Тым не менш, калі ўсё ў парадку ідзе здаровы працэс родаў, то лепш, каб ён адбываўся з пункту гледжання гакленаў натуральным чынам, і тады дзіцё з'яўляецца на свет тады, калі яму патрэбна і больш нясе спадчыннага характара. Вось такая кароткая інфармацыя пра Мішэля Гаклена. Яго працы можна знайсці ў інтэрнэце, можна пачытаць яго на розных мовах, якімі вы валодаеце. Аднак важнасць яго працы, што ён унёс статыстычны момант у астралогію, прычым яго статыстычны момант неаднаразова правяраўся, неаднаразова яго крытыкавалі. Тым не менш, ён мае месца на сваё існаванне, і ў гэтым плане яго працы яны былі і застаюцца прарыўнымі. Шмат чаго там ёсць пачытаць, павучыцца яго разважанням, а магчыма і далей пэўныя тэндэнцыі развіваць. Дзякую за ўвагу. Калі вам спадабалася гэта інфармацыя, стаўце падабайкі, лайкі, падпісвайцесь.